8 десятгоддзяў гісторыя зверстваў немцаў за 20 кіламетраў ад Гомеля хадзіла з пакалення ў пакаленне. І гэта здавалася выключна лёсам вёскі Заліп'е. Усе кропкі над «і» былі расстаўлены на чарговым апытанні сведкаў. Так і стала пісацца яшчэ адна старонка крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народа. З 13 мая гэтага года ў Заліп'і пачалі праводзіцца палявыя пошукавыя работы. У дадзены перыяд часу яны прыпыненыя для дэманстрацыі карательнага месца насельніцтву. Здавалася б, тыпічная лекцыя ад прафесіянала сваёй справы, але гэта толькі на першы погляд. За спінай у пракурора тое самае месца з астанкамі нявінных. І менавіта гэта робіць неверагоднае ўздзеянне на слухача. Тут ужо і пра патрыятычнае выхаванне, і пра праўдзівыя гістарычныя факты, якія сёння спрабуюць перакруціць і перапісаць. Раскопкі не праводзяцца толькі тыдзень. За гэты даволі кароткі прамежак часу крывавае месца ў Заліп'і наведала звыш 400 чалавек. І калі для школьнікаў гэта пра ўбачыць праўду на ўласныя вочы, то для маладых пракурораў больш пра практыку і перайманне вопыту на месцах. Работы па раскопках у Заліп'і прыпынены літаральна да канца гэтага месяца. Часу не так і шмат, а таму пракуратура Гомельскага раёна праводзіць экскурсіі нават у выхадныя. Як завяраюць спецыялісты, яшчэ нікому не адказалі і не адкажуць, бо для тых людзей, якія імкнуцца ведаць гістарычную праўду, у нас створаны ўсе ўмовы.